Добрый вечер. У объективе новины по-белоруску и без цензуры. С вами Ольга Старостина. Распочинаем пятничное выдание. Почему он пошел в президенты, когда рыльце в пушку, не лезь туда? Лукашенко погрожает Бабарыку турмой. Делаются заявления о том, что белорусы ненавидят богатых людей, я считаю абсолютно неверен. И я хочу, чтобы белорусы или в Беларуси не было бедных, а не чтобы была страна, которая ненавидит богатых. Статистика полепшается, але медики не радуются. Вирус никуда не делся еще, несмотря на некоторую стабилизацию. Ніколі не поздно. Туристичный сезон распочинается. С красавіка летали чартеры, у маї уже кожен день самолеты на Турцию, а зараз мы бачим 12 червня и только первый рейс. Образы и погрозы. Под ударом чарговый оппонент Лукашенки. Сябру инициативной группы Виктора Бабарыки затрымали. А самого претендента без суда и следства Лукашенко обвинуватил у даванні хабару. Ды володанні нейкай нерухомостью на Кипре. Ким стане Виктор Бабарыка президентом ці вязнем? Анализовал тенденции Александр Попко. Виктору Бабарыку улады пагражаюць турмой. Знойдзены неабвержныя доказы ягонага ўдзелу ў супрацьзаконнай дзейнасці, заявіў старшыня камітэту дзяржкантролю Іван Церцель. Былога кіраўніка Белгазпромбанку сёння абвінаваціў сам Лукашенко. Я хочу, чтобы он попал на выборы, чтобы он пришел и им рассказал, откуда собственность на Кипре, как при такой диктатуре лукашенковской он создал эту собственность, как он взятки давал, как он делил деньги. Почему иностранный банк этим занимался? Александр Лукашенко хоча выкинуть з выбарчай кампаніі аднаго з фаварытаў, каментуе сябра аб'яднанай грамадзянскай партыі Анатоль Лябедька. Гэта, безумоўна, пагрозы, скіраваныя не толькі ў адрес Бабарыкі, але цалкам у людзей з актыўнай палітычнай пазіцыяй, у людзей з палітычнымі амбіцыямі у бок бізнеса. Ператрусу Белгазпромбанку правялі на даручэнне Лукашэнкі, прызнаўся сам кіраўнік дзяржавы. Паводле крымінальнай справы аб ухіленні ад падаткаў затрыманыя 15 чалавек. Сярод іх двое сябраў ініцыятыўнай групы Бабарыкі. Гэта кіраўнік магілёўскага аддзялення Белгазпромбанку Віктор Кармызаў і Владзімір Дудараў, каардынатар групы Бабарыкі на Магілёўшчыне. Некалі Дудараў быў намеснікам кіраўніка Магілёўскага гарвыканкаму. У тех членов инициативной группы, у которых возникли проблемы, помогли им с адвокатами. Мы очень надеемся, что будет абсолютно законное разбирательство, потому что все должны понимать, что только закон, главенство закона в стране позволит нам всем жить счастливо и безопасно. Лукашенко готовы знішчаць апанентаў нават відавочна незаконнымі метадамі, лічыць палітолог Валер Карбалевич. Калі ўжо ваяваць, то знішчаць до конца. Калі ўжо траціць сваю рэпутацыю, то хоць атрымоўваць нейкі вынік. Вось. Таму, калі з гэтага гледзяща, лагічна, каб не рэгістраваць Віктора Бабарыку. Ну, але з іншага боку, не рэгістрацыя Бабарыку – гэта прызнанне, як кажа сам Бабарыка, у тым, што у Лукашэнкі сапраўды рэйтынг 3%. У банку, які належыць расійскаму «Газпрому», Нацыянальны банк збіраецца ўвесці сваю адміністрацыю. Заняць пасаду, якую некалі належала Віктору Бабарыку, прапанавалі былой кіраўніцы Нацбанку Надзеі Ермаковай. «Газпромбанк», галоўны акцыянер беларускага банку, заявіў, што, ў прынцыпе, ён падтрымлівае банк, Белгазпромбанк, то это их банк, так сказать, на его наехали так грубо по палітычных мотывах. Таму гэта такі празрысты укол у адрес беларускага боку. Мовляў, куды вы, хлопцы, лезеце?
Пасля ператрусаў у Белгазпрамбанку платформа Мола-Мола, якая з ім супрацоўнічала, страціла магчымасць праводзіць фінансавыя аперацыі. На ёй збіраюць грошы для больш як 1000 дабрачынных ініцыятываў, у тым ліку для 70 ініцыятываў, што дапамагаюць медыкам, якія змагаюцца з эпідэміяй ковід. Гэта стане зараз складаней. Ёсць некалькі тэхнічных магчымасцяў, які ёсць. Самая лёгкая гэта наўпроставы перавод на картку. Ён, у прынцыпе, даступны ва ўсіх банках, і гэта магчымасць ёсць. Што казаць пра нейкія іншыя магчымасці, я думаю, што зараз каманда Мола-Мола працуе над імі, і вось літаральна ўжо ў бліжэйшы час будзе выдаваць нейкія камунікаты. Як пагрозы ўладу адбіваюцца на настроях тых, хто падтрымлівае апанентаў Лукашэнкі? Если всех стрелять, хай стреляет всех. Как он сегодня говорит, я их выведу, это самый, як у том, это самое, в Узбекистане положу. Так а что, за что ты меня ложишь? Надоело уже жить так. Никаких перемен, только грабуть под себе. Нельзя так дальше терпеть. Мы все-таки люди. Я хочу быть человеком, а не скотом и быдлом или народцем. Працэс рэгістрацыі кандыдатаў на прэзідэнцтва пачнецца 20 чэрвеня. Ужо праз тыдзень. Александр Попко, Белсат. 1,5 мільёна подпісаў сабралі. Лукашенко папрасіў сабраць яшчэ больш. Пра гэта кіраўнік краіны заявіў падчас візіту ў Полацк. Горад рыхтаваўся да візіту Лукашэнкі, якога правезлі па пустых, свежа адрамантаваных вуліцах. Есть оригиналы, которые переживают за то, что накануне приезда президента пришлось город вылезать, подмести улицы и покрасить скамейки. Так вот я хочу сказать, что я, приехав сюда, увидев чистый, аккуратный город, с собой его не увезу. Але паказная прыгажосць не паўсюль. Гэтак 20% скаргаў у адміністрацыі кіраўніка краіны датычаць неўпарадкаванасці населеных пунктаў, якасці рамонтаў, кепскага ўтрымання грамадскіх месцаў і дваравой тэрыторыі. Лукашенко ў Полацку зладзіў паседжанне, на якім мясцовым чыноўнікам паведаміў, што ад якасці паслугаў жыллёва-камунальнай гаспадаркі залежыць давер людзей да ўладаў. Але акрамя даручэння прашэрсціць службу ЖКГ, ніякіх іншых зменаў не прапанаваў. Беларуская статыстыка датычная каронавіруса паляпшаецца, але гэта не зменшае непакою саміх беларусаў, у атачэнні якіх усё больш частымі становяцца выпадкі заражэння, а часам і смерці ад COVID-19 родных і знаёмых. Сітуацыю з каронавірусам у нашай краіне лічаць сур'ёзнай і ў Сусветнай арганізацыі здароўя. Падрабязней Віталь Бабін. Барань, невялічкі горад з насельніцтвам крыху больш за 11 тысячаў чалавек, стаў адным з эпицентраў коронавируса у Аршанском районе на Витебщине. Я слышала, в профилактории лежат уже, и здесь все завалено. И в Орше все завалено, Люди лежат, и люди, не знаю, без масок ходят, смотрю, такие обеспеченные. Наша больница, насколько я знаю, переполнена полностью. Люди лежат даже в коридорах. Колькі канкрэтна хворых налічваецца на Аршаншчыне у цэлым і ў Барані ў прыватнасці, дакладна невядома. Паводле мясцовай санітарнай службы сёння ў раёне пандэміі ахопленыя 33 паселішчы. Раньше не такие заболевания были, переносили. А теперь, мать родная, чуть что уже кашлянеть и не так сказал уже все. Я вот ходила 10 дней в поликлинику, я свободно ходила без маски, куда к врачу зайду, врачи без маски. Под бородой маска, они сидят, разговаривают, как положено. Затое Міністэрства аховы здароўя штодня публікуе статыстыку па краіне. Згодна з апошнімі звесткамі, за сотню ў Беларусі налічылі крыху больш за 700 новых выпадкаў COVID-19. 5 асобаў памерлі, яшчэ больш за 1000 выздаравілі. Аднак падставу для аптымізму у Сусветнай арганізацыі здароўя не бачаць. Беларусь па-ранейшаму застаецца на стадыі лакальнай перадачы інфекцыі, заявіў сёння прадстаўнік міжнароднай арганізацыі ў нашай краіне Батыр Бердыклычаў падчас дабрачыннай акцыі здачы крыві, прымеркаванай да міжнароднага дня донара. С наступлением лета, может быть, накопилась какая-то усталость у людей, люди привыкли и перестают осознавать вот эту опасность, которая все еще существует. Это, конечно, очень волнующая тенденция, потому что вирус никуда не делся еще, несмотря на некоторую стабилизацию и снижение количества новых случаев регистрируемых.
Тым часам колькасць хворых на коронавірусную інфекцыю паводле звестак універсітэту Гопкінза па ўсім свеце ўжо перакрочыла адзнаку 7,5 мільёнаў. Больш за 420 тысяч асобаў памерлі. У пяцёрцы лідараў у распаўсюдзе інфекцыі адбыліся змены. Індыя абагнала Вялікую Брытанію. У абедзвюх краінах цяпер зафіксавалі па 300 тысяч хворых. А ў першых шэрагах па-ранейшаму Расія, Бразілія і ЗША. Тут захварылі 500-800 тысячаў і крыху больш за 2 мільёны грамадзянаў адпаведна. Віталь Бабін, Белсат. Твиттер заблокаваў больш за 32 тысячы аккаунтаў наўпрост звязаных з уладамі Расіі, Кітаю і Турцыі. Паводле амерыканскай кампаніі, якая нядаўна распачала змаганне з фэйкавымі паведамленнямі, усе заблакаваныя ўліковыя запісы былі задзеяныя ў адмысловых інфармацыйных аперацыях. Сярод іншых кампанія раскрыла і выдаліла 1152 уліковыя запісы, якія распаўсюджвалі прапаганду пры падтрыманні Масквы. У прыватнасці паведамляецца пра прасоўванне партыі «Адзіная Расія» і пра напады на апанентаў Уладзіміра Пуціна. Аднак самай буйной стала сетка кітайскіх аккаунтаў, якая налічвае 23 750 уліковых запісаў. Гэтыя аўтары публікавалі твіты па-кітайску, усхваляючы дзейнасць кітайскай камуністычнай партыі, ды распаўсюджвалі дэзінфармацыю пра падзеі ў Гонконгу. Акрамя гэтага, Твиттер выявіў сетку з больш як 7 тысячамі уліковых запісаў, якія прасоўвалі партыю прэзідэнта Турцыі. Усе уліковыя запісы і іх змест былі выдаленыя. З істотным спазненнем, але распачаўся турыстычны сезон. Краіны прыадкрываюць сваю паветраную прастору для адпачыннікаў. Гэтак першая група турыстаў з Беларусі ў гэтыя хвіліны імаверна ўжо засяляецца ў албанскія гатэлі. Як камера Белсату праводзіла турыстаў з менскага лётнішча, сюжэт Юлія Цяльпук. Стаміліся працаваць, стаміліся баяцца захварэць. Группе белорусаў сёння удалося уцечь из изоляции. Мы летим в Албанию, карантин нас не ожидает. В Албании не были, предоставилась такая возможность. Не боимся. Мы ждали море, какое, что первое открылось, туда и летим. Путевки мы покупали, соответственно, вместе. В феврале никакого ажиотажа не было. Инструкции все у нас есть. Гэта першы чартер з Менску на мора ў Албанію, якая пачала открываться для туристов 1 чэрвеня. Будет 2 рейсы у Тирану на тыдзень. Хотелось к морю, а открылась только Албания, и поэтому на данный момент только в Албанию. Хотелось в Черногорию, но Черногория пока закрыта. 16 чэрвеня авиакомпания «Белавия» накіруе чартер у Чарнагорыю. Квіткі на сённяшні і на чарговы рэйс літаральна размялі. Сярод пасажыраў рэдактарка сайту «Турсоюзбай» Лілія Кобзік, якая прывязе з вулканаў навіны пра тое, як там адпачываецца. Спадзяемся, што будзе праграма ў Турцыю, будзе праграма ў Туніс, магчыма ў Грэцыю з нейкімі там абмежаваннямі, з тэстамі, але ўсё ж такі будзе. Чакаем Чарнагорыю. Бачыце, нейкія напрамкі абавязкова з'явяцца не ў тым аб'ёме, у якім павінны былі, але застацца на плаву турбізнес можа. Сёлета Албанія і Турэччына знізілі кошты на туры. Анкара 2 ліпеня таксама пачне прымаць беларусаў. 4 ліпеня адкрыецца паветраны шлях у Хургаду і днём пазней у Шарм-эль-Шейх, што ў Егіпце. Усе гэтыя краіны не патрабуюць ад беларусаў даведак пра вынік тэсту на коронавірус. У аэрапортах пасажырам мераюць тэмпературу. Ужыванне сродкаў бяспекі і сацыяльная дыстанцыя абавязковыя падчас пералёту. На пляжах і ў рэстарацыях таксама будуць эпідэмічныя правілы. Учора Еўракамісія раіла краінам-чальцам адкрыць унутраныя межы з 15 чэрвеня. Пакуль яшчэ немагчыма дасягнуць агульнага зняцця абмежаванняў на паездкі з усіх знешніх межаў Еўрапейскага Саюзу. Але набліжаецца момант, калі мы пачнем паступова гэта рабіць. Еўрапейскія суседкі Беларусі, Літва і Латвія працягнулі чарговыя абмежаванні пры перасяканні мяжы. Польшча паступова адчыняе калідор для беларусаў. Хто працуе ці навучаецца, ужо не мусяць адбываць каранцін пасля прыбыцця. Учора першы аўтобус «Эколайнс» вырушыў з беларускай сталіцы ў польскую. Вот дождался разрешения, получил визу и возвращаюсь на свое место працы. Оставляем свои семьи, дома, уезжаем. Конечно, если платили бы достаточно, хватало бы, то не уезжали бы. Радостное настроение, наконец-то в Варшаву уже ехать. Жду не дождусь. Гэты ідзе праз Берасце, а напярэдадні рушылі таксама аўтобусы з Горадні. Юлія Цяльпук, Белсат. Школы сёння распачалі прыём дакументаў. Бацькі з вечара занялі чаргу і ночылі пад дзвярыма сталічнай беларускамоўнай гімназіі. Ці ва ўсіх школах краіны такі ажыятаж? Высвятляла Ірына Дарафейчук.
На што ідуць дзеля дзяцей? На падворку Менскай беларускамоўнай гімназіі бацькі будучых першакласнікаў правялі сённяшнюю ноч. Пачаўся прыём дакументаў у школы. Была мэта попасть сюды, і все былі ў добрым настроі, не было негатыву. Быў план набору, наколькі я памятаю, 96 чалавек, але тут падало документы, наколькі я ведаю, 88. На самом деле все было не так страшно, как паниковали родители. На самом деле можно было без всего этого ажиотажа тоже обойтись. Ажиотаж возник из-за прошлых лет, с тех пор, когда отменили эти уступные, как их там правильно, спыты. Уступныя іспыты ў 5 клас гімназіі адмянілі на пачатку 2018-го. З таго часу ў гімназіі, як і ў звычайныя школы, набіраюць вучняў паводле месца жыхарства. А кожны, хто скончыў тут 4 класы, аўтаматычна трапляе ў 5. Летась каля 4-й гімназіі ночылі больш за 100 бацькоў. У першы клас сюды трапілі не ўсе ахвотныя. Абіраюць менавіта гімназію нумар 4 для сваіх дзяцей менчукі не толькі таму, што яна беларускамоўная. Наоборот, я думаю, что многим детям обучение на белорусском – это определенная сложность. Сама гімназія на вельмі высокім узроўні знаходіцца, адукацыя на высокім узроўні. Как я чуў про эту гимназию, она одна из самых лепших в этом районе. К тому же она на белорусской мове. Я бы хотел, чтобы мое дитя научалось на белорусской мове. Я ее сама закончила, поэтому у меня очень хорошие воспоминания. У меня уже второй ребенок, здесь очень нравится, очень хорошие учителя. Аналітык Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў Вадзім Мажэйка лічыць, што чарга ў гімназію адлюстроўвае рынкавую сітуацыю попыту і прапановы ў галіне адукацыі. Калі б мы жылі ў грамадстве, дзе былі б магчымасці для развіцця прыватнай адукацыі, то, канечне, калі б у некую школу быў большы попыт, і гэта была прыватная школа, цалкам нармальна яны б думалі, як гэты попыт задаволіць. Аналітык падкрэслівае, дысбаланс паміж попытам і прапановай у галіне ведаў адбываецца праз тое, што ў сістэме адукацыі дамінуе дзяржава, а прыватная сярэдняя адукацыя застаецца ў задушаным, зарэгуляваным стане. Тое, што мусіць рабіць сістэма, гэта неяк дазваляць не стаяць людзям ноччу ў чэргах, а неяк больш разумным спосабам гэта рэгуляваць. У гэтым сэнсе, можа, тыя ж экзамены ў гімназіі і магчымасць нейкай канкурэнцыі не тым, хто ноччу пастаяў болей з бацькоў, а нейкая канкурэнцыя ўсё ж такі ведаў, гэта, можа, мела больш сэнсу. Прыём дакументаў у 4-ю гімназію Менску, як і ва ўсе школы Беларусі, працягнецца да 15 жніўня. Ірына Дарафейчук, Белсат. Трохмесячны карантин можа прынесці стому, а можа і сусветную славу. 10гадовая в'етнамская дзяўчынка Нгуен Дой Чун вырашыла падтрымаць пацярпелых ад COVID-19 сваімі малюнкамі. І галоўная мэта – светлая будучыня і хуткая перамога над каронавірусам. Мір пандэміі праз фарбы і дзіцячы погляд у сюжэце без каментара. Заўтра будзе штарміць. Як папярэджваюць сіноптыкі, чакаюцца навальніцы і парывісты вецер. Тэмпературныя паказнікі пабачым зараз на нашай мапе. А я запрашаю спадарства глядзець Белсат у прыкладанні Smart TV у тэлевізары ды тэлефоне. Белсат Smart дазваляе глядзець канал не толькі ў простым эфіры, але і тады, калі вам хочацца і дзе вам зручна. На гэтым развітваюся. Усяго вам самага добрага.